некоторых крамах пачалі з'яўляцца паведамленні, што пакупнікам без масак будзе адмолена ў абслугоўванні. За каментарыем мы звярнуліся ў галоўнае ўправленне гандлю і паслуг Гомельскага аблвыканкама. Згодна з зацверджаным планам па барацьбе з распаўсюджваннем інфекцыі, у крамах і месцах грамадскага харчавання каля касавых апаратаў павінна быць нанесена разметка для забеспячэння сацыяльнага дыстанцыявання не менш за метр-паўтара. Супрацоўнікі на сваіх працоўных месцах абавязаны выкарыстоўваць сродкі індывідуальнай абароны. Раней гэтыя меры насілі рэкамендацыйны характар. З-за няправільных трактовак грамадскі рэзананс выклікала пытанне нашэння масак самімі пакупнікамі. На дзвярах крам сталі з'яўляцца падобныя аб'явы. Аднак гэта неправамерна. Норма и законодательство, которые касаются защиты прав потребителей, не допускают ограничения посетителей в объекты без масок. То есть любой человек маской, он без маски, имеет право доступа в объект, предоставляющий услуги. Но при этом, конечно же, мы просим и наших покупателей, посетителей обратить внимание. Я думаю, что каждый уважительно относится друг к другу, поэтому мы вместе будем заботиться о здоровье и будем максимально использовать средства защиты органов дыхания и обеспечивать социальное дистанцирование.